Хіба забудзеш, калі гэты момант ураз заціхае, дзіцячы наш гоман, стаіць цішыня незвычайная ў хаце, збіраемся дружным усе каля маці, мы бачым адны толькі матчыны рукі, адныя рукі, адны іх рухі, а маці сваёй урачыстаю смешкай нізка схіляецца над дзежкай на той, на якой сядзела нявестай, і нарашчыняе хлебнае цеста, вады падлівала, мукі падсыпала, і нам было клопатаў тут немало, былі мы ў мінуту эту рады выканаць матчыны все загады. Мы ёй памагалі рукав закасваць, муку падсыпаць па яе заказу, хусінку мы ёй папраўлялі ахвотна, цілоп выціралі, матчын потны. Было ўрачыста і ціха ў хаце, хлеб з новага шыта чыняла маці.